Латушка адказаў Лукашэнку. Ты трус, лжец и убийца. Лукашенко бурыўся беларусамі замежжа. Поблагодарили как минимум. Ці выкарыстае Лукашенко досвед новага сябра? Пуцін анансаваў праект стагоддзя. Што прадказаў Павел Глоба? Ад верталёта застаўся толькі хвост. Вітаем, сябры! У нас чарговы выпуск навін. Пра гэтыя і іншыя падзеі распавядзём ужо зараз. Лукашенко пачаў падрыхтоўку да выбараў, для чаго 10 верасня сабраў адмысловую нараду. Прынялі ў ёй удзел кіраўнікі абедзвюх палат так званага парламента, кіраўнік яго адміністрацыі, старшыня цэнтрвыбаркама, а таксама дзяржсакратар Рады бяспекі і старшыня камітэту дзяржбяспекі. Ну як жа без іх? Выборы выборами. Мы их проводили не единожды, и эти проведем. Як заявіў Лукашенко, наступныя выбары павінны завяршыць фармаванне адноўленай палітычнай сістэмы краіны. Абноўленая сістэма з кіраўніком, які нарадзіўся ў сярэдзіне мінулага стагоддзя. Ён заклікаў сваіх апанентаў прыязджаць у Беларусь на выбары. Если они хотят перевернуть страну и участвовать в президентских выборах, доказывать свою правоту или еще что-то, им надо, приходите бороться на президентских выборах. Без улицы, без пулеметов, без автоматов и без санкций. Павел Латушка ўжо адказаў Лукашенку. Ён назваў умовы, на якіх ён згодны прыехаць. Але палітык выказаў упэўненасць, што Лукашенко іх не выканае. Белорусский народ никогда не выберет тебя, потому что белорусы тебя ненавидят. Ты трус, лжец и убийца. Таму выбары могуць прайсці, як у савецкія часы, з адным кандыдатам у бюлетэні. На той жа нарадзе Лукашенко асабліва падкрэсліў, што ў Беларусі няма палітвязняў. У нас нет политических статей. И по политическим статьям мы никого не осудили, поскольку их нет просто. Ён адзначыў сваё гуманнае стаўленне да людзей, клопат пра дзяржаўную казну і абурыўся тым, якія няўдзячныя яго праціўнікі за мяжой. Чего их там держать, кормить за государственный счет? Мы их отпустили. Они под полным контролем правоохранительных органов здесь. Так я говорю, нет, чтобы поблагодарить за то, что мы за них решили эту проблему. Нет, они не рады. Мы четко понимаем, они не рады, что эти люди вышли. Прычым сваё абурэнне з'ехаўшымі беларусамі ён выказаў двойчы. Ну, радовались бы, поблагодарили как минимум. Простыя беларусы ў Варшаве Лукашенку ўсё ж пачулі і вырашылі яму падзякаваць на акцыі, што пройдзе ў Варшаве ў бліжэйшую нядзелю, 15 верасня. Няма сумненняў, што словы удзячнасці ў адрас Лукашэнкі будуць агучаныя. Вось толькі ці прыслухаецца ён да іх. Лукашенко паставіў перад чыноўнікамі галоўную задачу – працаваць на месцах з людзьмі. В администрации президента новые нестандартные формы работы используются и так далее. Шмат хто ўжо змог на сабе адчуць новыя формы працы. Той жа экс-міністр сельскай гаспадаркі Ігор Брыла. Але Лукашэнкава сістэма яшчэ гуманная. Яму трэба браць прыклад са свайго новага сябра, якога ён нядаўна віншаваў. З кім чынына? У таго нават чыноўнікі рукі і ручкі трымаюць пад лінейку. А на мінулым тыдні СМІ паведамілі, што ў Паўночнай Карэі расстралялі ад 20 да 30 рэгіянальных чыноўнікаў за дрэнную працу падчас нядаўняй паводкі ў Карэі. Дык можа і Лукашэнку пара, па прыкладу Кіма ды таварыша Сталіна, па-сур'ёзнаму заняцца сваімі кадрамі. Тым часам у Оршы вырашылі адзначыць поспехі развіцця краіны пад 30гадовым кіраўніцтвам Лукашэнкі. Там плануюць узвесці 58-метровы флагшток. Каштаваць это будзе ўсяго чаго каля 6 мільёнаў рублёў. Дробязь для чыноўнікаў. Праўда, у аршанскім бюджэце ўжо не хапае 18 мільёнаў, але на ўстаноўку сцяга знойдуць. Для яго ўстаноўкі ў парку герояў ужо пачалі гераічна знішчаць дрэвы, але адным флагштокам улады вырашылі не абмяжоўвацца. Чым жа Орша горшы за той жа абласны Віцебск ці Гомель? Тут, па прыкладу Віцебску, таксама хочуць зарабіць цэлую плошчу для ўрачыстых цырымоній і экскурсій турыстаў. А перш чым паказаць свае дасягненні турыстам, іх паказалі школьнікам з 20-й гарадской школы. Там прайшоў фестываль 30 гадоў пад знакам якасці. Школьнікам паказалі галоўнае дасягненне рэжыму – аўтаматы і каскі.
Карацей, не распавядалі там розныя казкі, а паказалі аўтаматы ды казкі. У Гомелі флагшток усталявалі раней, а цяпер вырашылі яшчэ пабудаваць гараж для ўнутраных войскаў. Дакладней не пабудаваць, а правесці рэканструкцыю старога. Каштаваць это будзе амаль 22,5 мільёна рублёў, што складае прыкладна 7 мільёнаў долараў. Але ў Гомлі не прывыклі разменьвацца на дробязі. 5 гадоў таму там пабудавалі прыбіральню за $1 мільён. На грошы, што пойдуць на гараж, можна было б пабудаваць 2 дзіцячыя садкі ў новых мікрараёнах. Прыкладна ў такую суму абыходзіцца будаўніцтва невялікай школы або паліклінікі. Але зараз прыярытэты іншыя. Працы па рэканструкцыі аб'екта аўтапарка павінны пачацца ўжо ў верасні і разлічаныя на 2 гады, па верасень 2026 года. Праект прадугледжвае будаўніцтва пункта тэхнічнага абслугоўвання і рамонту аўтамабіляў з майстэрнямі і складамі. Таксама плануецца будаўніцтва аўтазаправачнага комплексу. А ў Расіі такімі дробязямі не займаюцца. Краіна вялікая і праекты там адпаведныя. На ўсходнім эканамічным форуме 5 верасня Владзімір Пуцін адразу анансаваў некалькі мегапраектаў і з дзясятак проста праектаў, без мега. Па словах Пуціна, да канца 21 стагоддзя расійскі далёкі ўсход ператворыцца ў магутны эканамічны рэгіён. Там будзе здабывацца ўсё, што здабываецца зараз, а яшчэ тытан, літый і рэдказямельныя металы. А там... Личной транспорт такого количества пассажиров поднять не сможет. Следовательно, НКВС построит железнодорожную магистраль Москва-Васюки. І сапраўды, галоўны праект стагоддзя, па словах Пуціна, это будаўніцтва Байкала-Амурскай магістралі. Такія ўжо ж будавалі, скажаце вы. Але Пуцін заявіў, што дадаткова будзе ўкладзена 3100 кіламетраў чыгуначнага палатна. Для параўнання, столькі ж было пакладзена ў рамках першага і другога этапу пашырэння БАМа і Транссіба разам узятых, і столькі ж у гады будаўніцтва БАМа з 1974 па 1984 год. Прычым магістраль будзе цалкам двупутнай і электрыфікаванай. Больш за тое, з Петербурга ва Владзівасток будзе пракладзеная новая аўтамабільная магістраль, па якой пацякуць грузы з Кітаю ў еўрапейскую частку Расіі. Ціхаакіянскія гарады займеюць новыя глыбакаводныя парты. Міжнародныя інвестары, паводле прагнозу Пуціна, будуць душыцца ў чэргах, каб адшчыкнуць хоць кавалачак ад гіганцкіх прыбыткаў, якія абяцае бурнае развіццё гэтага рэгіёну. Регулярное отправление почтовых самолетов и дирижаблей во все концы света, включая Лос-Анджелес и Мельбурн. Толькі ці збудуцца ўсе гэтыя пуцінскія планы? У рэгіёне імкліва скарачаецца насельніцтва, на электрастанцыях адзначаецца вялікая зношанасць абсталявання. Дрот можа над рэйкамі і нацягнуць, а электрычнасці не будзе. Некалі БАМ расшыфроўвалі, як гэта культурна сказаць, Брэжнеў ашукаў моладзь. То цяпер замест БАМа будзе ПАМ. Хіба толькі планы Пуціна рэалізуюць кітайцы. Але планы Пуціна могуць не збыцца, дарэчы, як і планы Лукашэнкі. Пра гэта заявіў сам астролаг Павел Глоба. Па яго словах, ёсць 2 знакі задыяка, якія ў верасні апусцяцца на самае дно. І гэтыя праблемы пачнуцца ўжо з 12 верасня. Для паннаў, прадстаўнікоў зямнога знака, наступіць перыяд складанага выбару, і рашэнне трэба будзе прымаць неадкладна. А ў шаляў, прадстаўнікоў паветранага знака, верасень таксама будзе складаны. Яны застануцца зусім адны, яны будуць адчуваць гора і разбуранасць і перасварацца з усімі навокал. А ўлічваючы, што Лукашенка народжаны пад знакам панны, а Пуцін пад знакам шаляў, прагноз для іх несуцішальны. Што праўда, у прагнозы Глобы верыць не варта. Але вось на гэты раз неяк хочацца. Гэты прагноз мы ўзялі з сайта гораду Кірава-Чэпецк, што ў Вятскім краі. Там, як і на далёкім усходзе, імкліва скарачаецца насельніцтва. Са 100 000 за 30 гадоў засталося 66. І прыярытэты ў гараджан, гледзячы на сайт, адпаведныя. Спачатку рытуальныя паслугі, потым нарколаг і толькі пасля пошук працы. Дарэчы, скарачаецца насельніцтва за гэтыя гады і ў Беларусі. Прычым працягласць жыцця ў вёсцы значна саступае працягласці жыцця ў горадзе. А кажуць, экалогія, чыстыя прадукты. Тым часам у Глобы з'явіўся канкурэнт, які прадказвае наступленне канца свету. Прычым это не тое, што электрычнасці не будзе. Наогул, жыцця не будзе.
Хто ж ты прадказальнік? Ніхто іншы, як патрыярх Кірыл. Няўжо будзе атамная вайна? Ды не лічыць патрыярх, ва ўсім вінаваты штучны інтэлект. Сучасны свет усё больш апускаецца ў марксісцкія ды дарвінісцкія канцэпцыі, замест таго, каб верыць у Бога ды хадзіць у царкву. У РПЦ, вядома. Пра ўсё гэта патрыярх паведаміў на сустрэчы з удзельнікамі 10-го Санкт-Петербургскага міжнароднага форуму аб'яднаных культур. А вось для расейскага самалёта Су-30 канец свету ўжо наступіў. Дакладней, проста канец. Галоўнае ўпраўленне разведкі ўкраіны паведаміла, што знішчылі расейскі самалёт над Чорным морам з пераноснага зенітна-ракетнага комплексу. Што ж, віншуем іх з гэтай перамогай. А вось двум школьнікам з гораду Ноябрьск, што ў Ямала-Нянецкай аўтаномнай акрузе, каб знішчыць верталёт, спатрэбіліся толькі 2 цыгарэты. Двое школьнікаў 13 і 14 гадоў праз дзірку ў плоце залезлі на верталётную стаянку, аблілі верталёт гаручай вадкасцю і адзін з сябрукоў кінуў яго цыгарету. Але верталёт не загарэўся. Тады другі сябрук прыкурыў яшчэ адну цыгарету і ўткнуў яе проста ў вадкасць. Адбыўся выбух, у падлеткаў абгарэлі твары, але ім удалося ўцячы з месца здарэння. Але іх хутка затрымалі, зараз яны ў шпіталі пад вартай. А вось верталёт згарэў цалкам, ад яго застаўся толькі хвост. Як паведамілі школьнікі, заданне падпаліць верталёт ім прыйшло праз меседжеры. За гэта ім абяцалі 5 мільёнаў рублёў. Дарэчы, бацька аднаго з іх ваюе на фронце супраць Украіны. Вось парадуецца, як даведаецца. На этом у нас усё. До сустрэчы ў аўторак. Калі для вас это бяспечна, подписывайте наш канал, ставьте падабайкі ці не падабайкі, каментуйце, дзяліцеся гэтым відэа з сябрамі. Жыве Беларусь! Слава Украіне!